Сьогоднішнє Боже Слово справді скаже нам про любов, про яку сьогодні заспівали. Не бойтеся жити для любові. І ми почуємо два рази, аби ти сам. Чим є справдне Святое Писання, чим є справдна літургія, чим є справдне життя. А Ісус Христос скаже, пам'ятай, люби Пана Бога твоего всім серцем своїм, всім мощою своєю, всім силою своєю, а ближнего своего, як самого себе. И скажет докладно, памятай человеку, что нема большей заповеди, нема большего чину, как по-справдному любить нашего близкого. Будем просить Пана Бога, как наша любовь зростала, дякуючи ласці Божией, яку Бог посилає на нас кожного дня. Перепросить за все наши грехи, как мы могли годно сложить в любую найсвятейшую охрану. Spowiadajcie Bogu всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Навершення Богу, а на землі спокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем наведения великой хвалы Твоей. Пане Боже мой небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Боже, Раку Божий, Сын
яйця, які береш на себе гріхи світу. Змилуйся над нами, які береш на себе гріхи світу. Прийми моління наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами. Бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі, Богайця. Амен. Молимся. Всемогутный, милосердный Боже, по Твоей воле верные Твои годно Тебе служат. Покорно Тебе просим, дай нам силы не разорвать перешкоды и ткнуться до обетованного избавления. Проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Читання книги Другого Закону. Моисей промовив до народу, кажучи: «Бойся Пана Бога твоего, заховуй усі постанови Його і заповіді, які я загадую тобі, синам твоїм і внукам твоїм на всі дні життя твоего, как были довгими твої дні. Слухай, Израиль, я старайся виконувати гэты, как добро було тобі, і как ви помножилися вельми на землі, дитяше молоко і мед, якую обіцяв дати тобі Пан, Бог батьков твоїх. Слухай, Израиль, Пан Бог наш, Пан один. Люби Пана Бога твоего усім серцем твоїм, усією душою твоєю, усім розумом твоїм, і з усіх сил своїх. Нехай гэтае слово, якія сёння я наказываю тобі, будуть у серці твоїм. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду любить Тебе, Пане, Господа. Буду любить Тебе, Пане, Господа. Буду любить Тебе, Пане, моя скала и твердыня, и он мой золото. Буду любить Тебя, Пане, Господа. Бог мой, оборона моя, на Его сподяюся. Щит мой, избавление моего, моя крепость. Покличу Пана годного хвалы, и от ворогов моих вызволены буду. Буду любить Тебя, Пане, Господа. Жиде Пан, добрословленная моя оборона, нехай буде успешный позбавлення моего. Ты повеличиваешь королю своему да Богу, и
своего помазанника оторваешь милосердностью. Молися пред Пани, Господа. Читання послання до Гаврея. Брати, шмат було святаров попередньо на заповіді, бо смерть не дозволяла їм тривати, але святарство Єзуса не промінає, бо Йон триває навіки. Тому і може Йон на всі часи збавляти тих, хто приходить без Його до Бога, будучи завсюди живим, щоб заступатися за їх. Такий і повинен бути у нас перший святар, святий, невинний, беззаконный, отлученный от грешников и уместенный вышей за небеса. Він не має потреби, як ті першосвятари, приносить щодня ахвяри спочатку за свої грехи, а потім за грехи народа. Він зробив це раз назавсюди, ахвярувавши самого себе. Бо закон устанавливає першосвятарами людей, які мають слабость, а слово присяги, дадене після закона, устанавливає сина досконалого навеки. Это Слово Божие. Дякуємо вам. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia według Marka. У той час один книжник подійшов до Єзуса і спитався у його, яка заповідь перша з усіх. Єзус відказав, перша така, слухай, Ізраїль, Пан Бог наш, Пан один. Люби Пана Бога твоего усім серцем твоїм, і всею душою твоєю, і всім розумом твоїм, і всею моцею твоєю. Другая, люби ближнего твоего, як самого себе. Нема іншої заповіді більшої за це. І сказав йому книжник, добра, наставник, ти правду сказав, що єсть один і нема іншого опроч його. Любіть його всім серцем і всім розумом, і всею душою, і всею моцею, і любіть ближнього, як самого себе, це більш за всі ахвяри і всі спалення. Єзус, убачивши, що той розумно отказав, сказав йому, недалеко ти від володарства Божого, і ніхто вже більш не відважився питатися у його. Это слово Пана. Боже Слово Боже, це правди тема любові, вона вельми глибока і для кожного припадку, для кожного чоловіка треба подвести особно і про її говорити. Вона так глибока, що я даже приготував такі казання, але вам його не скажу. Тому що біскуп Юзеф Станевский выспрашивал пасторское послание с нагоды официального уступления на посаду архиепископа Митра Полита Минска-Могилевского. Назва этого послания «Бетлеем, дом хлеба, Беларусь, дом супокою и братерства». Это послание уже можно было отслушать себе, кто хотел в интернете, можно было
перечислена 23-го про самого арцибіскупа Юзефа Станівського, але тут під кінець написано, святарам належить прочитати його 31 кастричника, що я менавіта і пропоную вам зробити. Амаль все. Некоторые справы поставлены на сторону, можно похилиться над ними в интернете, на сторонце католик, парень. Поважання святарі, консекровані особи, миловані брати і сестри, усіх людей доброї волі, щиро вітаю вас всіх. Это я, Юза, брат ваш, з книги Бытия. Мои дорогие, на початку пасторской послуги духовно запрошаю вас у наш архікатедральний вечерник, митрополитарную катедру, яка з'являється матір всіх костелов Мінсько-Могилевської митрополії. Многие біскупи і святари, сапраўды, могут назвать ее своим Бетлеем, бо тут народилася у их святарства. Гэтая святыня маці асабліва памятае своих детей, якія прыняли тут святы хрост, першую коммунию, конфирмацию и сакрамент покаяния. Яна разом с матулями слухала словы сужанского обещания и наталялася слезами и радостью. А калі надыходзіў час адыходу да жыцця вечнага яе дзяцей, то і святыня напаўнялася слязамі смутку. Архікатедра перажыла на сваім веку многое зранення сэрцаў яе дзяцей адчувала яна. У розныя гады па розных прычынах цярпела ад зневагаў і руйнавання. Дзякуючы намаганням вернікаў і падтрымцы ахвярадаўцаў, рэлігійнаму энтузіязму и под пастырским кіраваннем сведкі веры святой памяти кардынала Казіміра Свёнтка, гэтая святыня, дом, сегодня з'яўляецца сваёй архікультуральнай и рэлігійнай прыгажосцю. И мы адчуваем себя тут утульна и спокойно, адчуваем веліч гэтай святыні, а фрэскі, адноўленыя па дапамозе рэстаўратараў и при падтрымцы нашей дзяржавы, уздымаюць наш дух на трэцяе неба. І гэтак ёсць. Бог тут жыве. Адзначаючы у гэтым годзе ў нашым мясцовым касцеле 30 годзе аднаўлення касцельных структураў, жадаю прыгадаць словы першага арцыбіскупа мітрапаліты Мінска-Могилёўскага кардынала Казіміра Свёнтка, вера якога гартавалася ў далёкай Воркуте. Пасля адбудовы падчас реконсакрації гэтай святыні 21 кастрычніка 1997 года кардынал Свёнтак між іншымі сказаў: «Касцёл не можа быць той або іншай нацыянальнасці. Наш касцёл – гэта каталіцкі касцёл, які аб'ядноўвае ўсіх. Для ўсіх народаў ёсць у ім месца. Кожны католік мае права захоўваць сваю нацыянальнасць, вызнаваць і практыкаваць сваю веру на сваёй роднай мове». А папа Францішак 23 верасня бягучага года заклікаў: «Нехай дзверы касцёла будуць адчыненыя для ўсіх, і нехай не ўзнікае спакуса засяроджвацца выключна на праверцы і замены замкоў. Народ Ізраіля адбудаваў святыню сваімі рукамі. І гэта праўда. Дзякуй Богу і людзям. Маем вялікую святыню». Умілаваныя, жадаю таксама запрасіць вас думкамі і сэрцам перавесціся дадому нашай маці, каралевы Беларусі, у нацыянальнай санктуарыі ў Буцлаве. Калі здарыўся пажар у гэтай нашай галоўнай святыні з трывогай і болем, праз дым і полымя агню мы шукалі яе абраз, цудададзены абраз нашай маці Буцлаўскай. Малітвай і слязамі жалю мы дапамагалі пажарным разлікам тушыць полымя знішчальнага агню. Так як тады пад крыжом сына, так і сёння Марыя захавала вернасць свайму фіату і выстаяла. Сталася, што сталася. Але я ўпэўнены, што разам усе мы, дзеці нашай сінявокай краіны, з дапамогай людзей добрай волі і ахвярадаўцаў і пры падтрымцы дзяржавы адбудуем дом Марыі, адбудуем беларускі Бэтлеем, дом супакою і братэрства. Сёння
дзякуючы усім, хто спрычыніўся да узвядзення часовага даху над базылікай, усім, хто працаваў, складаў ахвяраванні і маліўся ў гэтай справе. Ты, Пані наша і каралева, падкажы нам, як тады на вяселлі ў Кані Галілейскай, што мы яшчэ павінны зрабіць, каб нанова пасялілася Ты са сваім Сынам Езусам Христом на нашым малітоўным згуртаванні у Буцлаве і магілёўскіх веруючых. Марыя, падскажы. Тут усё распачалося. Казаў да сабраных на плошчадзі, што ў польскіх вадавіцах. Святы Ян Павел II. Жыццё, малітва, навука і праца, першае каханне і неабходнасць ісці ў свет, шчасця долі шукаць. Мае дарагія, крыху сантыменту хачу запрасіць вас пад дах маёй і вашай хаты роднага дома на малую радзіму, дзе ўсё нашае распачалося. З дзіцячымі снамі і моладзевымі марамі, мазольнай працай не дзеля карысці, але дзеля кромкі свайго хлеба, паўгода ён мае іншы. Мая праца на ніве залатых палёў пшаніцы яшчэ як школьніка была спавіта малітвай бацькоў. Малітва і вера бацькоў прывяла мяне і праз службу ў войску на працягу 2 гадоў, дарэчы, побач з Мінска, у мачулішчах. Як жа хацелася нам, маладым салдатам, палятаць на МіГ-23, узняцца ўзвыш на сустрэчу са Стварыцелем. Аднак, як казаў святы Аўгустын, я шукаў цябе звонку, а ты быў ува мне. Памятаю, як мама зашыла мне ў партманэ медалік Маці Божай беззаганнай. Яна абароніць цябе, казала. І сапраўды, старэйшы салдат з Узбекістана, мусульманин, убачыўшы ў мяне медалік, распазнаў ім вобраз Маці Езуса Прарока, і мы пасябраваліся. А калі настаў першы вігілійны вечар у войску і адсутнасць аплаткі прыгнятала мяне, Бог скіраваў мяне ў так званую ленінскую комнату, бо там між сталоў маліўся на каленях салдат з Літвы. Пры цьмяным святле, што прабіралася ў пакоі з дорожнай лампачкі, я убачыў у яго далонях белы вігілійны аплатак. Мае дарагія, Бог ізноў нарадзіўся, мой свет ажывіўся. Можа, гэта вас і здзіўляе, а я, мае дарагія, хачу падзяліцца з вами той вялікай радасцю Евангелію. Христус жыве. Евангелія Гаудум Христум Вивит. Христус жыве сярод нас. Ён нас нарадзіў, Ён нашая надзея і самая прыгожая моладасць гэтага свету. Ён жыве і хоча, каб жыў ты. Так напісаў у пасінадальнай адхартацыі Христум Вивит папа Францішак. Христус з намі, калі нам добра. Ён з намі і ў час выпрабаванняў. Каб выжыць у войску, казаў мой камандзір, родам з Украіны, трэба ведаць устаў каравульнай службы, як малітву Ойча наш. Не памыляюся, калі скажу, што малітву Ойча наш мы найчасцей чулі і навучыліся ёй у нашых сем'ях. Таму у год святой сям'і, які па ініцыятывы папы Францішка адзначаем у каталіцкім касцёле, мы заглянулі ў наш дом, нашую сям'ю, прыгадалі нашай моладзевай броі і прыглядзеліся да нашых планаў і надзей. Бо як касцёл, так і дзяржава, гэта сям'я, сем'я. Таму разам з вамі хацелася б падзякаваць за бацькоў і родных, за нашых дзядуль і бабуляў, за тое, што яны перадалі нам скарб веры. Падзякаваць проста за родны дом, за атмасферу любові і згоду ім, атмасферу разумення і ўзаемадапамогі. Мы дзякуем і сумуем па доме, дзе любоў, як хлеб штодзённы, які кожны дзень прысутнічае на стале, прабачэнне і неабходнасць разумення, як глыток свежага паветра, які дадаў унутранай энергіі, праўда, якая дае спакой нашаму сэрцу. Сум аб шчасці і дабрабыце, мары аб багаце і супакоі. Ці трэба іх саромецца? Пытаецца у нас сёння святы Ян Павел II, літургічны
успавіт якога мы у паўсюднім касцеле адзначалі зусім нядаўна. Таму касцёл на Беларусі ўслед за папам Францішкам заклікае і абяцае прыкласці ўсе намаганні, каб нашыя мары ад сям'і, як крыніцы радасці і надзеі, здзейснілася ў нашым грамадстве. Сёння патрэба не крытыка, а супрацоўніцтва ўсіх людзей добрай волі ў рэалізацыі гэтай мэты. Мы ведаем, што сям'я, як крыніца добра і прытулак для чалавека, пахіснулася. Колькасць служанстваў, у якіх муж і жонка непадзельна злучаныя малітвай, благаслаўлення ў святыні і зарэгістрыраваным у ЗАГСе. Зменшаецца сям'я, в якой тата і мама павінны перадаць дар новага жыцця згодна з Божым планам, усё часцей пачынае жыць у матэрыяльных разліках. Зараз за многа, за бедных. Сям'я, як бяспечнае месца для дзяцей, інвалідаў, застарэлых бацькоў, усё часцей становіцца закрытай. Браты і сёстры, любыя бацькі, у пастырстве касцёла мы маем магчымасць пазнаёміцца з многімі дакументамі, выдадзенымі касцёлам аб сям'і. Праводзяцца і рэлігійныя мерапрыемствы, звязаныя з гэтай тэматыкай. Аднак словы застануцца толькі словамі, калі напісанае, атрыманае на паперы не ажыццяўляе сэрца, а пачутае на канферэнцыі ці на казанні не знойдзе месца ў нашым штодзённым жыцці. Таму заклікаю вас, не бойцеся быць мудрымі будаўнікамі свайго дому і шчасця вашай сям'і. Не бойцеся будаваць на скале, гэта значыць на Хрысце. Не бойцеся таксама будаваць свой дом у касцеле і з касцёлам. Ад імя дзяцей і моладзі прашу вас, дарослыя, зрабіце ўсё, каб наша беларуская сям'я была моцная Богам, спавітая любоўю, была гранатам справядлівасці і прытулкам грэшнікаў. Ад вас, ад вашага великодушнага прабачэння сужанцаў залежыць радасць дзяцей і іх надзея на тату і маму. Сям'я – добрая справа, калі усе маюць у ёй сваё месца і выконваюць свае паклікання, на якое кожнага натхняе Пан Бог. Дарагія дзеці, любая моладзь, мы дарослыя глядзім на вас з пяшчотай і непакоем, ці знойдзеце дарогу, ці пойдзеце шляхам праўды і добра, ці вашае жыццё будзе прыхожым не таму, што яно будзе пазбаўлена выпрабаванняў, цяжкасцяў, памылак, не таму, што яно будзе паспяхова, а таму, што вы выбераце шлях праўды і добра. Памятайце, вы патрэбныя касцёлу, патрэбная вашая маладосць, энтузіязм і вам патрэбны Езус. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце у імя маё. Гэты наказ Езуса нам, біскупам, прэзбітэрам, д'яканам, законнікам і законніцам, каб вы любілі адзін аднаго. Нядаўна святы Айцец Францішак адзначаў, што ў Еўропе хворай на стомленасць, якая страціла дальнабачанасць, позірк заснавальнікаў перад касцёлам занураным у дэбаты і стратэгіі, з часам зачыняе дзверы, каб адкрыцца на Божую ласку. Дарагія браты і сёстры, кім людзі лічаць Сына Чалавечага? Запытаўся Езус у сваіх вучняў, калі прыйшоў у межы Цэзарэі Філіпавай. Як памятаем, адказаў, адказы былі розныя. Да таго ж і не правільныя. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, пасылае Христус сваіх вучняў з Беларусі, вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння свету. Мае дарагія спадарожнікі, Езус ізноў прыйшоў, але ўжо ў межы нашай айчыны пастукаў нашыя сэрцы з вядомымі пытаннямі.
ким люди лічать Сина Чоловічого, а ким лічиш його ти? На гэтае пытанне мы павінны адказаць усе разам, як сям'я каталіцкага касцёла на Беларусі, паасобку, як хрысціяне і грамадзяне. Кожны мае магчымасць сказаць «Я лічу». Дзеля гэтага папа Францішак у Ватыкане 10 кастрычніка гэтага ж года ўрачыста распачаў трохгадовы сінадальны працэс. Ён будзе складвацца з 3 этапаў дыяцэзіяльнага, кантынентальнага і паўсюднага. Дадам, асабліва кожнага з нас заахвочваю вас да супольнага крочання і жывога дыялогу пра лёс спадзеяння чалавека ў 21 стагоддзі. Мае дарагія, усіх вас і сябе хачу даручыць Маці Божай суцяшальніцы, засмучаных. У яе тытуле Маці мясцовай дапамогі, Марія Каралева Беларусі. Молися за нас, святый Юзефе, опекуйся нами, святый Михаил Архалёя, обороняй нас от злого. Как огульными намаганиями и молитвой мы могли учинить Беларусь домом супокою и братерства, як ты, Боже, учинил это с Бетлеем, робячи его домом хлеба. На супольный шлях кручення з Христом, який завсёды живе от всего сердца, благословляю в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Подписал арцебископ Юзеф Станевский, митрополит Минско-Могилевский. Минск, 23 кастрычника 2021 года. Веровательного Бога. Славителя неба и земли, усяго вашего имя нашего, и родиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от нестворенного, одиносудного Отцу, разве Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловивший от Духа Святого, с Девы Марии и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, садить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померных, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуй, и життя вечного у будущем свете. Аминь. Przez Jezusa Chrysta, jaki z mrtwych powstał i zastąpił z nami w Eucharystii, что daje życie wieczne, i wniesią do Boga w naszej Ewangelii. Молимся за святых отцов, как Петр служившийся по всем земле и верно выполнил свою миссию. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за біскупа усього світу, как яны з адвагою выступали в оборону чоловічої годності і кожного зачатого життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за представников улады, как принятые ими постановы забезпечили лепшую будущую для народа. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за клириков нашей архидиоцезии, как они были открыты на Святого Духа Святого и возрастали власти своего покликания. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих, хто вимушений працювати з наладами неділю, як вони знайшли в своєму житті час для Бога. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас тут собраних,
каб мы не забывали кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Боже наш Ojcze, odnawił nas wierу i любовь do Ciebie, jak my wierno Twoim zapowiedziom świadczyli innym o Twojej dobryni. Wraz Chrysta, Pana naszego. Молитесь, как мою и вашу офиару, Бог пойти Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, niechaj ta Eucharystia stanie dla Ciebie czystая wiara, a dla nas krynicą Twojej miłosierności przez Chrysta Pana naszego. Pan z Wami. Oru sercy. Podziękuję Panu, Bogu naszemu. Zaprawdy godna, weka i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, kab my zawsiudy i wsiudy Tobie składali podzięku. Panie święty Ojcze, wszechmogutny, wieczny i Boże, przez Chrysta Pana naszego. Bojąc litości do grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Przez swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Tamu z aniołami, archaniołami i z усими świętymi my obwieszczajem Twoją chwału, razem z nimi uskrykajuczy. Święty, Pan Bóg wszechmogutny, niebo i земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинах, благословенный Бог, кто приходит у имя Бога. Хосанна на вышинах. Zaprawdy Boża, Ty święty, krynica усялякой świętości, тому у jedności z усім Kościołem, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i послал na apostołów Ducha Świętego, wraz z Chrystem prosimy Ciebie, всемогутный Boże. Oświeci te dary rosою Ducha Twojego, как они стали się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane.
Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich. Znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć. Heta wielka ja tajemnica wiery. Obeszajcie swoją Panie Jezu, wyznają Twoje woskresenie i żełają Twojego wystąpienia. Wspominając śmierć i powstanie Twojego Syna, kieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zwolnienia. Dziękuj, czyż to uczynił nas godnymi stajać rad Twoją i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови. Разом с Папом нашим Франтишком, Biskupом нашим Юзефом и усим духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якие послужили надеей на воскрешение, и про всех, кто в Твоей ласce дошел с этого свету, i dozwolimy uważać światło w liczbie Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Pannej Maryjej, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z pradwieku podawali się Tobie, kabzili i chwalili i prosławiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i ukryliście. Tobie, Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, raz u Ciebie i wieczny ja. Молимся на Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Отче наш, есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od wszelkiego zła, daj łaskawa uspokoić dni nasze, da pomaży nam miłosierności Twojej, da przybędzie zawsze wolne grachu i zachowanie wszelkiego niepokoju, czekanie spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim supokoi покидаю вам, supokoi podaju nam. Prosím, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, darujcie mu supokojem i jednością, jak Ty żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Supokoi Pana, niechaj zawsze ludzie z Wami.
знак спокою. Божий, як ім'я речеться від країни світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, як ім'я речеться від країни світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, як ім'я речеться від країни світу, одари нас упокоєм. Ось баране Боже, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечерю Божию. Я не вартый, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Помолимся. Пане наш Боже, умацуй нас в день Твоей ласки, как принятый сакрамент да помогал нам, да подрихтовывал нас до обетованного вечного счастья праз Христа Пана нашего. Biały duszpasterstwie. 1 listopada u poniedziałek uroczystość усіх святих святей відбудуться Троїчі у 8 годин раніці, 15 годині і о 19 годині. У гэты день кожны мае абавязак удзельнічаць у святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. 2 листопада во вторник успомин усіх памерлых вернікаў. Святые імшы будут отправлены в 8:19, а о 15 године помолимся за усіх памерлых віночком до Божьей милосердности. У 18 годин перед выставленным найсвятейшим сакраментом будут прочитаны все померлые, якія подадзеныя на карточках. 4 листопада у четверг успомин святого короля Барамея, бискупа. Увесь час можно приносить выпоминки и складать их у святароў у закрыстыі. В интенции померлых, выписанных в выпоминках, от 1 по 8 листопада будут отправлены святые імшы. У 19 увечары, кожны день, а пасля імшаў, у гэтыя дні у капліцы будзе отправлено набажэнства за померлых. Праз увесь месяц листопада у 18:20 будем молиться на ружальцы за души померлых, написанных у выпоминках. Карточки лежат наприконце каплицы, всех верований будут предназначены на обсталявание котельной. С 1 по 8 листопада можно каждый день отрывать полный отпуск за побожное наведывание могилок и молитву за померлых. Отпуск можно веровать только за померлых. И относно этого отпусту есть так само зворот митрополита Минского Могилевского, Юзефа Станевского. Не буду я вам его читать, но есть так само на сторонце католик Бай, але я вам прочитаю только то, что наиважнейшее пишется отпусту. Користание за отпустом допомагає зрозуміти, що сподіваючися тільки на свої сили, ви не здольні вибросити учинене зло, что грехи кожного причиняют шкоду всей супольности. Наведавши могилки и помолившись за померлых на протягу усього месяца листопада, згодно с декретом апостольской пенитенциария от 27 кастрычника 2020 года, які гэтай же пенитенциарией продолжены на 21 год в сувязі з утрымоўваннем эпідеміялагічнай ситуации, виконуючи звичайні умови, пребывание у стане ласки, принятие коммунии, молитва в интенции папы, можно и наведывание места могилков або места захоронения померлых, можно отрымать полный отпуск, ахвяруючи его за померлых. У один день можно отрымать только один полный отпуск и ахвяровать за одного померлого. Есть 30 дней можно отрымать 30 полных отпусков, 30 полных померлых. Это заживые нельзя. Так тумачу на людский розум. Это столько, что хотел прочитать. У гэтыя дні святары наведаюць могілкі. Дакладны разклад знаходзіцца на дошцы аб'яваў, а таксама на католік Бай. Сёння мы будзем на козыраўскіх могілках у 14 гадзін. Гэта другі германаўскі завулак горада Мінска, а таксама на могілках у Гатава у 14:30. Адарацыя Пана Езуса ў найсвяцейшым сакраменце в інтэнцыі нашай радзімы будзе адбывацца наступным чынам. У понедельник, во вторник, в субботу и в неделю с 14 до 19 годин. Іншие дни с 14 до 20:30. Дякуем за ахвяраванне на будову святыню, за супольную и индивидуальную молитву, за спев и оправу литургічных, за прибирание каплицы, а так само тым, хто дежурить у нашей каплицы. Бо дякуючи вам, каплица эта наша может быть отчинена
тягом дня. Помолимося за тих, хто на цим тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за добродіїв, вирятовців нашої парафії, а так само нових добродіїв, будівництва санктуаря Божої милосердості. І за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Матці Божої Руженцової, Твоєї обороні отдаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погоржай молению нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение, нехай оно наполнит вас соправдной радостью, а так само любовью. Дякую, что вы есть. Наступным разом нам я больше похвалюсь над нашей будовой, расскажу вам, какие працы тривають, что мы будем робить, что замираем робить, что обмірковуємо. Дякую вам за всі керування, які складаються. Pan z wami. Niechaj was błogosławia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniolie Michale, Держи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокуси і ласка Злого Духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, княже войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла Шатана і інших злих духов, які на згубу душную по світі. Амінь. Святий Господи, святий всенародний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий всенародний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий всенародний, змилуйся над нами. От пожару войны заразы, храни нас, Боже, от гробовой и бесподеланной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные за Его просим, прислухай нас, Боже. Аллилуйя, я послова на веки.
ім'я